Брэская вобласць па выніках работы за мінулы год выглядае вельмі годна, адзначылі ўдзельнікі калегіі. А па многіх паказчыках рэгіён лідзіруе. У прыватнасці в области самая нізкая дзіцячая смяротнасць – 1,9 праміле. А коэфіцыент нараджальнасці самы высокі – больш за 11 на 1 тысячу чалавек. Разам з тым дэмаграфічныя праблемы існуюць. Назіраецца натуральнае змяшчэнне насельніцтва. Павялічылася смяротнасць у працаздольным узросце. Гэта патрабуе асаблівага кантролю за здароўем працаздольных асоб. Найбольшую увагу трэба засяродзіць на праблемных у гэтым плане раёнах – Драгічынскім, Ляхавіцкім, Пружанскім, Ганцавіцкім. У вобласці паслядоўна рэалізуецца комплекс мерапрыемстваў, накіраваных на паляпшэнне аснашчэння і работы арганізацый аховы здароўя. Уведзены ў эксплуатацыю шэраг медыцынскіх устаноў, працягваюцца работы па ўмацаванні матэрыяльна-тэхнічнай базы на 10 аб'ектах. Разам з тым у вобласці ёсць абсталяванне, якое не усталявана ў тэрмін або не выкарыстоўваецца. Сегодня пойдет детальный разговор с тем, чтобы эти недостатки были устранены. Это первый компонент. В среднесрочной перспективе мы поговорим то, что мы должны доделать в рамках переоснащения материально-технической базы. А в стратегическом направлении, конечно, мы должны посмотреть равность территории, региона и опора на, прежде всего, областной город, собственно, сам на Брест, опора на Барановичи, на Пинск, на те города, которые вошли в пул городов, на которых будет опираться как развитие экономики, так и сопровождающая ее, или, может быть, стоящая в авангарде системы здравоохранения. Яшчэ адно з пытанняў пасяджэння калегіі – кадравае забеспячэнне. Укамплектаванасць кадрамі ў сярэднім па вобласці складае 94,5%. Гэта крыху ніжэй за сярэднерэспубліканскі паказчык. Найбольш нізкі працэнт укамплектавання ўрачамі ў Ганцавічах, Маларыці, Пружанах, Іванаве.